Я приходжу прославлять свайго Бога, бо черговий день настав, Бог яго подаровал. Спевать хочу, бо радость дал мне Пан. Радость дал мне Пан, радость дал мне Пан. Спевать хочу, бо радость дал мне Пан. Радость дал мне Пан, радость дал мне Пан. Спевать хочу, бо радость дал мне Пан. Перейду яго порог, буду дяковать Йому. Я приходжу прославлять свайго Бога, бо черговий день настав, Бог яго подаровал. Спевать хочу, бо радость дал мне Пан. Радость дал мне Пан, радость дал мне Пан. Спевать хочу, бо радость дал мне Пан. Радость дал мне Пан, радость дал мне Пан. Спевать хочу, бо радость дал мне Пан. Перейду яго порог, буду дяковать Йому. Я приходжу прославлять свайго Бога, бо черговий день настав, Бог яго подаровал. Спевать хочу, бо радость дал мне Пан. Радость дал мне Пан, радость дал мне Пан. Спевать хочу, бо радость дал мне Пан. Радость дал мне Пан, радость дал мне Пан. Спевать хочу, бо радость дал мне Пан. Радость дал мне Пан, радость дал мне Пан. Спевать хочу, бо радость дал мне Пан. Радость дал мне Пан, радость дал мне Пан. Спевать хочу, бо радость дал мне Пан. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И за Духом Твоим. Ты, Бог мой, буду дяковать Тебе. Ты, Бог мой, буду узвеличивать Тебе. Буду дяковать Тебе, бо Ты стал моим избавлением. Гэтымі словамі Святого Писания пачинаем святую імшу, на якую збираемся каля алтара Пана, успамінаючы свята святого Тамаша Апостола. Тамаш – один з выбраных апостолаў, іх Езус Христос паклікаў, каб потым занесці добрую навіну на ўвесь свет. Ён выканаў гэтае пасланіцтва. І за заступніцтвам патрона сённяшняга дня святого Тамаша прадставім Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. Асабліва будзем маліцца за Марыю Адахоўскую 40-вую гадавіну па смерці, выпрошваючы для яе ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці на свяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами.
Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету, прими моление наше, яки сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, мы с радостью отзначаем свято апостола Тамаша. Просим Тебе праз Его заступництва, захавай нашу веру, каб мы по Его прикладу вызнавали Твоего Сына нашим Паном, имели життя у імені Єсуса Христа, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, ви уже не чужие і не приходні, але сугромадяне святих і допомогці Бога, умоцованные на подмурку апостолов і пророков, де сам Єсус Христос з'являється вугловим каменем, на яким кожний складений разом будинок, виростає як святая у Пану святиня. У ёй і ви разом будуєтеся Духом, каб бить жилем Бога. Гэта Слово Божие. Идите и обвещайте Евангелие. Идите и обвещайте Евангелие. Хвалите Пана все народы, прославляйте Его все племены, бо великая над нами Его милосердность, и верность Его наотрывае навеки. Идите и обвещайте Евангелие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Ты поверив, Тамаш, тому, що убачив мене, каже Пан. Щасливі тие, хто не бачив, а повірив. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z Wami. I z Duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Jana.
Хвала Табе, Пане. Тамаш, адзін з 12, названы блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачыў на руках яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі. Вось дзверы былі замкнёныя. Прыйшоў Езус, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой. І не будзь няверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус кажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму, што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, калі ласка, на хвіліну. Умілуваны ў Христе Пану, браты і сёстры, кожную нядзелю і ў кожныя вялікія літургічныя святы мы адмаўляем малітву веру ў Бога Айца. Гэта вызнаванне нашай веры. З часам гэтая малітва становіцца, можа, для многіх такой механічнай малітвай, калі мы адмаўляем яе бяздумна, з прызвычаення. Карацейшая форма гэтай малітвы, можа, для многіх гэта штодзённая малітва. І мы адмаўляем падчас малітвы ружанцовай, альбо калі молімся на венчыку да Божай міласэрнасці. А для многіх таксама гэтая малітва можа быць прычынай нязгоды, калі мы до конца не давяраем таму, што адмаўляем. Можа, до конца не верым. Можа, задаем сабе пытанні, чы сапраўды так было, чы варта ў гэта верыць, чы сапраўды так будзе. І вось у сённяшняе свята святога Тамаша апостала, ён, святы Тамаш, з'яўляецца як быццам прадстаўніком такіх людзей. Людзей неверуючых, альбо недавяраючых до конца. Сам Пан Езус, як чуем сёння ў Евангеліі, называе Тамаша няверуючым. Таму што ён як быццам замкнуўся ў сабе. Святы Тамаш быў звычайным чалавекам, адзін з 12, якіх Езус выбраў на сваіх вучняў. Але гэта быў чалавек маласлоўны. Чалавек не словаў, але чалавек дзеяння, пра якога можна сказаць, чалавек, які стаяў моцна нагамі на зямлі. Ён быў сведкам неверагодных прыгодаў, якіх ён быў адчуў на сабе. Неверагодных цудаў, аздараўленняў, васкрасенняў, знакаў, якіх чыніў Езус Христус, яго настаўнік. Чуў яго незвычайную навуку, поўную моцы. Але, як чуем сёння у Евангеліі, вучні, якія былі ў вячэрніку, з радасцю абвесцілі, што мы бачылі Езуса з мёртвых паўсталага. 10 сведкаў, якія сведчылі, што бачылі жывога
Езуса Хрыста. І вось Тамаш. Ён рэаліст. З аднаго боку, ён быў сведкам цудаў, якія чыніў Езус Христос, у адзін момант, як быццам пра гэта ўсё забыўся. Як быццам не было таго, што ён бачыў на ўласныя вочы. Як быццам усё тое, што чыніў Езус Христос, было як дымка, якая развеялася. І кажа, калі не ўбачыў на руках яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца сваё ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу. Бо гэта быў чалавек, які не верыць толькі на словы. Ён быў рэалістам. Ён быў сведкам здрады Езуса Хрыста. Ён быў сведкам таго, што яго узялі ў палон. Быў сведкам несправедлівага суда. Быў сведкам крыжовага шляху Езуса Хрыста, укрыжавання, смерці. Быў сведкам, што цела Езуса Хрыста паклалі у гроб. Тут варта зрабіць маленькі адступ і ўспомніць пра прыгоды Тамаша на картах Евангелля. Як я казаў, ён быў маласлоўны, але гэта быў чалавек дзеяння. Аднойчы, калі Езус Христос даведаўся пра смерць свайго сябра Лазара і намерваўся ісці ў Бытанію, каб праведаць Марту, Мар'ю, вучні стараліся затрымаць Езуса, бо гэта была небяспечнае падарожжа, бо фарысеі намагаліся забіць Езуса. Чынілі ўсё, каб затрымаць, каб не дазволіць Езусу, а больш за ўсё, сябе забяспечыць. У гэты момант прамаўляе Тамаш. Ніхто не спадзяваўся гэтага. Ён кажа, і мы пойдзем з ім, каб памерці. Моцна і безварункова. І потым другі момант, калі пасля з мёртвых паўстання, калі на апошняй вячэры Езус Христос кажа, што ён збіраецца пайсці дадому свайго айца, каб прыгатаваць месца. Каб прыгатаваць месца для кожнага з нас, хто паверыць у яго. У дому айца ёсць святліць шмат. Іду, каб прыгатаваць вам месца. Ведаеце дарогу, куды я іду? Тамаш кажа, пані, не ведаем, куды ты ідзеш. Адкуль мы можам ведаць дарогу? І Езус падкрэсліў, што толькі адзін ёсць шлях да Айца Нябеснага. Праз яго. Што менавіта ён, Езус Христос, гэта дарога, праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да Айца інакш, як толькі праз мяне. І вось гэтыя словы былі пацверджаннем таго, што адбываецца сёння. Што сёння гэта пацверджанне таго, што Езус Христос, які ахвяраваў самога сябе, ён адчыніў шлях дадому у небе, каб мы маглі вярнуцца да нашай айчыны. Тамаш пабачыў Езуса з мёртвых паўсталага. Ён як быццам патрабаваў гэтага. Патрабаваў упэўніцца, што гэта праўда. Ён дакранаўся да Езуса Хрыста. Ён бачыў Езуса Хрыста. І ён сведчыць, што гэта праўда, што гэта не байка, не гісторыя, не быліна, не нейкая там людскія перасказы. Гэта сведчанне таго, хто быў сапраўдным сведкам. Гэта сведчанне для нас з вамі.
пацверджэнне той праўды, у якую мы верым і вызнаем падчас вызнавання склада апостальскага. Тамаш падае ніцма і кажа: «Пан мой і Бог мой». Вызнаў не толькі, што Езус Христос ёсць нашым гаспадаром, панам, але таксама першы з апосталаў, чаго не чыніў ніхто з іншых, сказаў, што вызнаў веру ў Езуса як Бога. Пан мой і Бог мой. Умілваны ў Христе, пану, браты і сёстры, святы Тамаш не толькі вызнаў веру ў Езуса Христа як Сына Божага, але таксама гэтую веру пацвердзіў сваім далейшым жыццём. Ён пайшоў выканаць пасланіцтва свайго настаўніка, як і іншыя апосталы, але ён, напэўна, дайшоў далей ад іншых. Нясучы добрую навіну, ён дайшоў да Індыі. Там нёс праўду пра Езуса укрыжаванага і з мёртвых паўсталага. І там панёс смерць мучаніцкую, аддаў сваё жыццё за веру. І гэта вера і там пусціла свае карані. Там, далёка ў Індыях, таксама гэтая вера пачала развівацца. Сёння мы называем Тамаша Тамашам неверуючым, недаверкам. Але ці сапраўды так? А запытаем жа самых сябе, як бы я паводзіў сябе на месцы Тамаша? Ці таксама, можа, быў бы недаверлівы? Ці таксама патрабаваў бы доказу, што Езус з мёртвых паўстаў? А можа, адразу паверыў бы? І больш, напэўна, ён патрабуе не толькі апраўдання, сколькі восхішчэння. Бо дзякуючы яму, як я падкрэсліў, гэта праўда было не проста словы, але доказ сведка. І святы Тамаш з'яўляецца дапамогай тым, хто яшчэ, можа, сёння не ўпэўнены, хто шукае праўды. І гэта добра, бо сённяшні свет патрабуе людзей разумных, не безвольных, толькі разумных, хто размышляе і раздумвае пра нашыя праўды веры. А святы Тамаш з'яўляецца дапамогай у гэтым пошуку. Просім жа сёння патронадзяць сённяшняга святога Тамаша, каб ён выпрошваў для нас патрэбнай ласкі, каб умацоўваў нас у веры, каб дадаваў надзеі, і каб мы не былі недаверуючымі, недавяраючымі, але каб сэрцам прынялі гэтую праўду, што Езус Христос, які памёр на крыжы, ён з мёртвых паўстаў і чакае нас у дома нашага Айца ў небе, дзе прыгатаваў для кожнага з нас месца. Толькі каб мы вытрывалі ў гэтай нашай дарозе пілігрымяй, каб мы вытрывалі ў веры, а каб у гэтым дапамагалі нам сапраўдная хрысціянская любоў, міласэрнасць. Амен. Пра заступніцтва святога Тамаша апостала шчыра молімся да ўсемагутнага Бога. Молімся за ахрышчаных, каб яны ўсё глыбей пазнавалі Хрыста. Цябе просім. Молімся за пакліканых абвяшчаць Божае Слова, каб яны з руплівасцю аддаваліся гэтай справе. Цябе просім.
Молімся за катэхэтаў, каб яны дбайна навучалі дзяцей і моладзь Евангелію. Цябе просім. Молімся за людзей, якія паміраюць у граху, каб Пан Бог аказаў ім сваю міласэрнасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх нашых блізкіх памерлых, за Марыю Адахоўскую у 40-вую гадавіну па смерці, каб, дзякуючы ахвяры Езуса Хрыста, яны атрымалі радасць прабывання сярод збаўлёных у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы нястомна праслаўлялі Бога нашым годным жыццём. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, ласкава прымі нашыя просьбы і навучы нас словам і жыццём набліжаць людзей да Цябе. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Божа наш Ойча, просім, прымі гэты хлеб і віно, нашыя дары, плён працы рук людскіх і плады зямлі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Всё, што мы ад Цябе маем у жыцці, нашую радасць, боль, працу і любоў. Божа наш Ойча, просім, прымі. Божа наш Ойча, просім, прымі. Моліцеся, браты і сёстры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Хай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх На праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Міласэрны Божа, успамінаючы мучаніцкую смерць святога апостола Тамаша, складаем Табе ахвяру праслаўлення, пакорна Цябе просім, захавай у нас ласку адкуплення, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духом Твоїм Угору сэрцы, узносім їх до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ты пабудаваў касцёл на падмурку апосталаў, каб ён быў на зямлі вечным знакам Тваёй святасці і сведчыў перад усім светам пра нябеснае валадарства. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хасана на вышынях, благословлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Хасана на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам павячэраў узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў.
Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его у любови, разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія поснули у надею на воскрешение, про Марию и про усіх, хто у Твою ласку дошел с гэтага свету, и дозволим убачить светло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Ебранником, со святыми апостолами, со святым Томашем и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Божоича, усемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Мы отрымали Духа Святого, який учинил нас детьми Божьими, тому осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. За Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Всім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слова, і буде здоровлена душа моя. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты хлеб
хлеб помножил на пустыне Божа, каб мы в шляху до неба силы мели. Ты манной стал вандровником голодным, для тых, кто вечно быть с тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костёлом, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Ты нас своими назовешь сябрами, коли мы зробим, что ты загадал нам. Что ж без тебе учинить мы можем, Пане, бо ты для нас життя і сподівання. Пане добрий, як хліб, будь прославлений повсюдним костёлом, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Мя не любит Он, мя не любит Он, Аллилуйя. Мя не любит Он, мя не любит Он, Аллилуйя. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Иисус Господь, Избавитель мой, Аллилуйя. Мя не любит Он, мя не любит Он, Аллилуйя. Мя не любит Он, мя не любит Он, Аллилуйя. Молимся. Боже наш Отче, в этом сакраменте мы приняли сапраўднае тело Твоего прославленного Сына. Учини, каб мы разом с апостолом Томашем вызнавали Христа нашим Паном и Богом, и усім жыццём пацвярджалі гэтую веру праз Христа Пана нашага. Амен. Дзякую усім за супольную молитву. А цяпер прыміце Божае благословенство. Пан з вами. И за Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуємо Пану Богу. Ти найвищий.